Адпачыла так, што пасля адпачынку патрэбны адпачынак. Знаёма? Так бывае, калі мы, першае, не ведаем, што нас па-сапраўднаму напаўняе, і другое, клапоцімся пра сябе не ў сукупнасці, бо абнаўленне патрабуе і наша цела, і наш розум, і наш дух адначасова. Як усю гэту сістэму трымаць у добрым стане заўсёды, каб не даводзілася прымаць экстранныя меры? Разбіраемся сёння з жанчынамі надзеі. Запрашаю! Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінова, да вас з хворым голасам. Пачуваюся ўжо лепш, але справа не хуткая, таму як ёсць. Захварэла я на пачатку навучальнага году. У мяне 2 школьнікі, і першыя тыдні былі стрэсавымі. Былі ў гэты час і іншыя абставіны для моцных эмоцый, і добрыя, і не вельмі, а я чалавек перажывальны. Вось і стамілася больш нават эмацыйна, чым фізічна. Мяркую, ад гэтага імунітэт адразу абваліўся, і вірус тут жа прычапіўся. Так што не паўтарайце маіх памылак, беражыце сябе і не даводзьце да такога стану. Найлепшая прафілактыка выгарання – адпачынак. Але не ўсе разумеюць, што гэта і як яго арганізаваць. Таму менавіта гэтым сёння і зоймемся. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Паглядзіце, калі ласка, на свой расклад. Ці ёсць там месца, напрыклад, на сустрэчу з сябрамі? З адной маёй знаёмай мы не можам перасекчыся ўжо 3 месяцы, а з іншай плануем сустрэчу 2 гады, і ўсё ніяк не супадзем у графіках. Жыццё распланаванае цалкам і ніякіх фортак. Адна мудрая жанчына кожны дзень пісала ў сваім раскладзе пункт «насалоджвацца жыццём» і нязменна выконвала яго. Але да гэтага яна дайшла толькі пасля таго, як захварэла на рак. Прапаную не чакаць непрыемных падказак, а ўжо сёння увесці пункт асалоды ў свой распарадак дня. Я заўсёды правяраю, колькі зараду ў мяне засталося. Калі менш за 10%, пачынаю сігналізаваць. Класная функцыя. Нам таксама такую варта завесці. Важна прыслухоўвацца да сябе і адпачываць, калі сілы сканчваюцца. А як жа дамыць посуд? А хто за мяне вячэру прыгатуе? Ну яшчэ трошкі, а там глядзіш ноч, а дасплюся. Знаёма вам? Я сама так раблю. Дык вось не трэба. Адпачынак – гэта спыніцца не тады, калі справы скончыліся, а тады, калі адчула знясіленасць, бо справы не скончацца ўсё адно, а мы можам. Калі мяне ставяць на зарадку, трэба дачакацца поўнага абнаўлення батарэі, інакш я вельмі хутка выйду са строю. А наша падзарадка – гэта сон. І не проста яго наяўнасць, а паўнавартасны, якасны сон. Калі заўважаем, што часта адчуваем стомленасць, было б мудра ацаніць не толькі даўжыню начнога сну, але і часавы прамежак, у які мы спім. Нервовая сістэма аднаўляецца з 22 да 24 гадзін. Магчыма, вы кладзецеся надта позна і не пакідаеце ёй магчымасці перазагрузіцца. А я магу ўсю ноч не спаць. Сон ніяк не ўплывае на маю працаздольнасць. Мой стан залежыць ад электрычнасці. Яна мне, як раслінам, вада. Правільна, у кожнага свая падзарадка. Адпачываць – гэта разумець, што зараджае нас энергіяй, а што не. Гэта выбіраць заняткі або бяздзейнасць, якія асвяжаюць. Падчас адпачынку мы мусім больш браць, чым даваць. Розныя фізічныя актыўнасці, якія могуць вам быць прыемныя, але звязаныя са стрэсам для арганізму, не трэба разглядаць як адпачынак. Напрыклад, кантрасны душ, ці лазня, пад'ём угару, ці бег. Гэтыя заняткі прымушаюць арганізм выпрацоўваць картызол, гармон стрэсу. І пасля іх вы часцей пачуваецеся знясіленымі. Ад гэтага, менавіта ад гэтага падаеце ў ложак, а не таму, што адпачылі. Быць жанчынай
дар Божы. Пасля адпачынку вы не павінны адчуць сябе пустым або чыстым лістом. Наадварот, адпачынак абнаўляе, дае новы штуршок, новую энергію і ідэі. Абнаўленне патрэбна не толькі нашаму целу, розуму, але і духу. Скажу больш, адпачынак толькі цела без аднаўлення духу – гэта не адпачынак. Ён не дасць патрэбнага эфекту. Фізічная праца стамляе, гэта факт. Але самая непрыемная стома ад вашых перажыванняў, заклапочанасцей, мітуслівасцей і эмоцый. Ад фізічнай працы дапамагае проста бяздзейснасць, а вось ад эмацыйнай стомы складана пазбавіцца. Таму і папулярны цяпер гаджетавы дэтокс, дауншыфтынг, спыніць дасягальніцтва, адкласці ў бок абавязкі, выйсці па-за дзеянне сеткі, паставіць пільныя справы на паўзу. Але рабіць гэта трэба да таго, як вы выгарэлі. Каб не давялося раптоўна перапыняць нешта важнае, трэба загадзя планаваць адпачынак і выдаляць з яго ўсё, што прымушае вас непакоіцца. Я не маю на ўвазе водпуск раз на год, я кажу пра планаванне штодзённага адпачынку, калі нішто і ніхто не можа вас патурбаваць. О, у мяне ёсць такі досвед. Не так даўно я прыняла рашэнне не глядзець у тэлефон пасля 8 вечара, калі праводжу час з сям'ёй. Стаўлю на бязгучны рэжым і прыбіраю далей, інакш усё адно зазірну, а потым заліпну, вось табе і сямейны час будзе. Ведаеце, вечары сталі даўжэйшымі. З тэлефонам яны прыляталі і не змяшчалі ўсё неабходнае. Даўжэйшымі і спакайнейшымі. Спрабую цяпер увесці правіла без тэлефону пасля 20 для ўсёй сям'і. Не дазваляйце рэчам красці ваш адпачынак і самых важных людзей у вашым жыцці. Адмовіцца ад таго, што забірае наш супакой, не будзе лёгка. Усё каштоўнае патрабуе працы ды ахвяры. Магчыма, у вас не атрымаецца рабіць гэта кожны дзень, але не адмаўляйцеся, спрабуйце зноў і зноў, пакуль не адчуеце, што перамаглі. Урэшце рэшт, гэта проста рэчы. Не дайце ім адцягнуць вашу увагу ад адпачынку, які падрыхтаваў для вас Бог. Вось некаторыя пытанні, якія дапамогуць табе прасцей ставіцца да сваіх спраў і не даводзіць сябе да выгарання. Ці адчуваеш ты, што мусіш задавальняць кожную патрэбу, якую бачыш? Гэта сапраўды патрэбна табе? Колькі гадзін у сутках? Магчыма, табе варта спыняцца, каб дарабіць нешта заўтра? На які час ты можаш паставіць штодзённы напамін на тэлефоне, пасля якога больш не будзеш рабіць справы, а толькі адпачываць? Пра глыбокае аднаўленне ва ўсіх сферах паразмаўляем пасля музычнай паўзы. Калі кладзецца цень ад сонца, калі кладзецца цень ад сонца на твае дні, калі губляе лета фарбы, калі губляе лета фарбы для цябе ўраз, калі думаеш, я не змагу, і здаецца, не разбіць тугу. Паглядзі туды, паглядзі туды, паглядзі туды за хмарамі, за ценем сумневаў. Паглядзі туды, паглядзі туды, паглядзі туды за хмарамі, за ценем сумневаў, трывог, ты убачыш, неба ёсць.
надзея выбирае, калі надзея выбірае не твой перон, калі любоў раптоўна села, калі любоў раптоўна села не ў твой вагон, калі думаеш, што ўсё дарма і здаецца, жыццё ерунда. Паглядзі туды, паглядзі туды, паглядзі туды за хмарамі, за ценем сумневаў. Паглядзі туды, паглядзі туды, паглядзі туды за хмарамі, за ценем сумневаў, трывог ты убачыш неба ёсць, а нябёсы тут яны мару тваю нясуць, ведаюць, можаш ты, Господ сам за цябе, Господ сам за цябе. Тады хто можа ісці супраць моцы яго, дзе ёсць Бог, там любоў, там святло. Паглядзі туды, паглядзі туды, паглядзі туды за хмарамі, за цень сумневаў, трывог ты убачыш неба ёсць. Калі саломінка не можа, калі саломінка не можа цябе трымаць, калі пара ўжо спачатку, калі пара ўжо спачатку жыццё пачаць. Паглядзі туды, паглядзі туды, паглядзі туды за хмарамі, за ценем сумневаў, трывог ты убачыш неба ёсць. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Дарагія дзяўчаткі, мы з вамі шукаем спосаб так адпачываць, каб сапраўды быць адпачыўшымі. Вось дажыліся, 21 стагоддзе на дварэ, і час такі насычаны, што мы развучыліся не стамляцца. Усё, што заўгодна завем адпачынкам, толькі не тое, што нас па-сапраўднаму напаўняе і дае новыя сілы. У знакамітым псальме 62 чытаем 6-й верш. «Толькі ў Богу супачыніш, душа мая, бо на яго спадзяванне маё». Адпачынак патрэбны не толькі целу і не столькі целу, колькі духу. Наш дух асвяжаецца, калі мы штодня праводзім час з Богам. А як гэта праводзіць час з Богам? Ёсць просты і дакладны спосаб разважаць над Божым словам. Спачатку прывучаемся чытаць Біблію кожны дзень, хаця б па адным раздзеле. Чытаючы, бярэм урывак з пісання, які крануўся душы сёння. Гэта можа быць адзін верш ці цэлая гісторыя, і думаем пра яго зноў і зноў. І заводзім размову з Богам на яго падставе. Ну, напрыклад, маю асаблівую увагу сёння прыцягнуў верш з паслання Якуба 1:6. Зараз яго вам прачытаю. «Няхай просіць з вераю, ані не сумняваючыся, бо той, хто сумняецца, падобны да хвалявання марскога, якое вецер уздымае і ганяе». Разважаю. Ці я прашу нешта ў Бога? Ці прашу я з вераю? Мая малітва – гэта ураджайны дождж ці бура на моры? А далей я слухаю і чакаю
ціхага голасу Бога. Я дазваляю гэтым разважанням суправаджаць мяне цягам усяго дня. Яны ўвесь час са мной, але не напружваюць мяне. У пэўны момант адказы самі пачынаюць ліцца ў маё сэрца. Так, я кожны дзень пра нешта прашу ў Бога. І так, я веру ва ўсемагутнасць Господа і ў тое, што ён можа перамяніць любую рэч ці з'яву, але часам, калі справа датычыць нечага канкрэтнага, я нібыта ўпіраюся ў сцяну і бачу гэта па-чалавечы немагчымым. Біблія кажа, калі я прыходжу з такімі просьбамі да Господа, калі сама не веру ў іх здзяйснення, то гэта падобна ветру, які ганяе марскія хвалі. То бок, я наводжу хваляванне сама на сябе, і мая малітва не мае ніякага эфекту, толькі разводзіць мітусню. Далей Господ пацвярджае праз Якуба наступны верш: «Дык няхай не мяркуе гэтакі чалавек, што нешта атрымае ад Господа». То бок, мне трэба кантраляваць свае думкі і, просячы нешта, прасіць з верай, каб не была мая малітва марнай. Вось такое разважанне над Божым словам, якое дае сапраўднае аднаўленне духу і розуму. Яно вядзе мяне да новага ўзроўню адпачынку, калі я трачу сваю энергію на думкі пра вечнае, а не на клопаты гэтага свету. Нават цела рэагуе па-рознаму. Паспрабуйце зараз адсачыць яго рэакцыю, калі пачуеце першае і другое пытанне. Першае. Ці ты просіш нешта ў Бога з вераю? І другое пытанне. Што табе трэба сёння набыць у прадуктовай краме, каб папоўніць запасы сваёй лядоўні? Як адчуванні? Убачыла розніцу? У пасланні да рымлянаў 8:6 апостол Павал піша: «Бо думкі цялесныя – смерць, а думкі духоўныя – жыццё і супакой». Прымяняй гэта ў сваім жыцці. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Чытанне Бібліі таксама можа раздражняць і стамляць. Калі рабіць гэта як абавязак, таму што так трэба. Каб так не было, перад чытаннем папрасі Бога адкрыць табе слова, паказаць, што яно значыць у тваім жыцці. А разважаючы над прачытаным, папрасі паказаць табе, у чым ты слухаешся Бога, а ў чым мусіш змяніцца, каб расці духоўна. Найлепшы эфект для твайго духу і адпачынку мае занатаванае слова. Вядзі духоўны дзённік, запісвай месцы пісання і свае думкі, што Бог сказаў табе праз чытанне Бібліі. Запісы не абавязкова павінны быць доўгімі, можна занатоўваць тэзісы або галоўную думку ў некалькі радкоў. Можна рабіць схематычныя або несхематычныя малюнкі, каму што бліжэй. Штодзённае вядзенне дзённіка таксама дае нам магчымасць бачыць свой духоўны рост. Чым больш твайго розуму будзе займаць разважанне над Бібліяй, тым менш трывожных думак у ім застанецца. Асэнсоўванне Божага слова не толькі перамяняе нашыя адчуванні, але і становіцца абаронай ад іншых навязлівых, непрыемных думак. Магчыма, ты не адчуеш выразны эфект за адзін раз, але паступова Божая праўда літаральна запоўніць твой розум, і ты пачнеш бачыць рэчы па-іншаму. Розум адновіцца, ты знойдзеш супакой, які не магла сабе і ўявіць. У кнізе Егошуа 1:8 напісана: «Няхай не адыдзе гэтая кніга закону ад вуснаў тваіх, але будзеш разважаць над ёй удзень і ўначы, каб старанна выканаць усё, што напісана ў ёй. Тады будуць шчаслівыя шляхі твае і будзеш мець поспех». Мой улюбёны верш з паслання да каласянаў. Ён можа быць адказам на розныя пытанні. Ён падыходзіць, на мой погляд, у любую пропаведь, на любую тэму, у тым ліку і сённяшнюю пра адпачынак. Каласянаў 3:2. Пра ўзгорнае думайце, а не пра зямное. Высокая думка суцяшае, высокая думка узвышае. Мы ведаем, што сам Бог адпачываў 7-й дзень, калі стварыў свет. Думаеце, ён стаміўся? Думаеце, яму рэальна патрэбны быў адпачынак?
Ён Бог. І я мяркую, ён зрабіў гэта дзеля нас, каб стаць прыкладам у тым, што нам неабходна. 6 дзён працуй, а ў 7-й дзень супачынь, і ў часе арання, і ў часе жніва супачынь. Выхад 34:21. Час арання і жніва – гэта гарачая пара. Спраў шмат, спелы колас чакаць не стане. Але Бог акцэнтуе ўвагу нават у такі час. Адпачні. Нічога не рабі са сваіх штодзённых спраў. Аддзялі гэты дзень. Ідзі ў царкву, праслаў Бога, чытай слова, зараджайся на цэлы тыдзень. Пей жывую ваду, ні на што не адцягвайся, не пераключайся. Толькі ў Богу супачыніш, душа мая. І яшчэ адзін верш, які я моцна люблю. Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжараныя, і я дам вам супачынак. Свяціць 7-й дзень – гэта прыказанне патрэбнае не Богу, а нам. Ён задумаў так, каб даць нам легальную і непахісную магчымасць адпачыць і напоўніцца яго прысутнасцю, аднавіць у ім сілы і аднавіцца ў духу. Дык прашу вас, браты, праз міласэрнасць Божую аддайце целы вашыя на ахвяру жывую, святую, прыемную Богу, на разумнае служэнне вашае, і не прыпадабняйцеся веку гэтаму, але перамяняйцеся праз абнаўленне розуму вашага, каб вам выпрабаваць, што ёсць воля Божая, што добрае і прыемнае Богу і дасканалае. Гэта пасланне да рымлянаў 12:1-2. Давайте ж разам памолімся за наш адпачынак. Дарагі Бог, я дзякую, што ты ўсё кантралюеш, і мне не патрэбна хвалявацца. Ты паклапаціўся нават пра мой адпачынак, аддзяліўшы для яго кожны 7-й дзень майго жыцця. Дапамажы мне старанна выконваць гэты запавет. Дапамажы выбіраць правільны адпачынак, не скролячы тэлефон, не скараючы горы, а схаваўшыся ў цішы тваёй прысутнасці. Дай мне разважаць над словам тваім штодня і абнаўляць свой дух. Абарані мой розум у час адпачынку ад думак зямных, якія забіраюць супакой. Я прызнаю, Господі, што ў табе супачыне душа мая. Няхай і будзе па волі тваёй. Амен. Заўсёды будзе так. Ты, Господ, што скарае все народы, несу тваёе перамогі сцяг. Ты, Господ мой, і так было заўсёды. Ты, Господ мой, заўсёды будзе так. Ты, Господ, што скарае все народы, несу тваёе перамогі сцяг. Цябе, мой Бог, хачу хваліць, табе сваім жыццём служыць і абвяшчаць тваю хвалу всяму сусвету. Табе, мой Бог, хачу спяваць, цябе всім сэрцам вывышаць і абвяшчаць тваю хвалу всяму сусвету. Ты, Господ мой, і так было заўсёды. Ты, Господ мой, заўсёды будзе так. Ты, Господ, што скарае все народы, несу тваёе перамогі сцяг. Ты, Господ мой, і так было заўсёды. Ты, Господ мой, заўсёды будзе так. Ты, Господ, што скарае все народы,
вороты несу твоей перемоги стяг. Тебе, мой Бог, хочу хвалить, тебе своим життям служить и обвешать твою хвалу всему сусвету. Тебе, мой Бог, хочу спевать, тебе всем сердцем вывышать и обвешать твою хвалу всему сусвету. Тебе, мой Бог, хочу хвалить, тебе своим життям служить и обвешать твою хвалу всему сусвету. Тебе, мой Бог, хочу спевать, тебе всем сердцем вывышать и обвешать твою хвалу всему сусвету. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы навучыліся адпачываць па-сапраўднаму, адкладаючы раздражняльнікі, адмаўляючы падманны адпачынак. Мы даём сабе час, штодзённы час на абнаўленне нашага цела, розуму і духу. Мы адкладаем тэлефоны і планшеты, адключаем званкі і месенджеры, мы разважаем над Божым словам, пашыраем яго дзеянне ў нашым жыцці і не дазваляем мітуслівым думкам пра зямныя рэчы валодаць намі. А цяпер я хачу распавесці, як адпачываў наш класік Якуб Колас. Ён не любіў курортаў, адпачынак для яго быў беларуская прырода ў цішы. Таму Канстанцін Михайлович кожнае лета вывозіў сям'ю ў якую-небудзь вёску, бліжэй да лесу, да Свіслачы. Уладкоўваліся там у сялянскай хаце і праводзілі лета сярод лясоў, палёў і лугоў. Ён любіў наведваць лес і ранняй вясной. Там, напаткаўшы ўгрэтую сонцам лужыну, паэт скідаў чаравікі і тупаў босы, толькі пырскі разляталіся ва ўсе бакі. Прычым рабіў ён гэта незалежна ад таго, адзін адпачываеце ў кампаніі. Можам павучыцца ў Коласа шчырасці і ўменню з галавой акунацца ў адпачынак. Нават калі сталы чалавек паводзіцца як маленькае хлапчанё. Ён не думаў, што пра яго падумаюць, а насалоджваўся тымі простымі радасцямі, якія яго напаўнялі. Пра гэта і верш Якуба Коласа у летні адпачынак. На століку маім ляжаць паперы, чарнільніца, як мачыха, стаіць. А мне так хочацца зірнуць за дзверы, на двор пайсці, ды неба даль праверыць, агледзець хмар каралавую ніць. Люблю я іх, люблю іх узнікненне і вольны рух па сонечным шляху, іх шпаркі рост, купчастае адзенне. Люблю глядзець, як неба сутарэння узносіць іх кудлатую страху. Чарнільніца мая глядзіць з дакорам і думае, напэўна, ух, гультай. А я тады адказваю з пакорай. Я толькі пакурыць. Вярнуся скора. Хвіліначку, галубка, пачакай. І я за дзверы шусь. І я на волі. Такі табе навокала прастор, кучматы лес, утульны луг і поле. Гляджу, што дзеецца ў блакітным доле, і бачу, хмара ціснецца на бор. Іду ў лясок сачыць за хмарай гэтай. Між сосен двух калышыцца гамак. І чую я, гром глуха грымнуў дзета. Я ў гамаку. П'ю чары, слодыч лета. Чарнільніца ж мне кажа там. Лайдак. Скарбонка.
Спадзяюся, ты усміхнулася, дарагая дзяўчынка, і ўбачыла гэтую ціхамірную карціну з высокім небам і паэтам у лясным гамаку. Гумар – гэта таксама пра ўменне расслабіцца і адпачыць. Дзякуй табе, даражэнькая, за каштоўны час разам. Не забывайся планаваць свой адпачынак штодня. Разважай над Божым словам і кладзіся спаць раней. І няхай ад гэтага кожны дзень пражываецца прыемна і плённа. Я, Тацяна Немчанінава, буду рада бачыць цябе ў тэлеграм-канале «Жанчыны надзеі». Падзеліся, калі ласка, сваімі правіламі адпачынку. Цяпер дасылаць лісты можна і на электронную скрыню Women of Hope, бел, усё ў адно слова, @gmail.com. Або дасылай утульныя папяровыя лісты на паштовую скрыню. Трансусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224020, горад Брэст 20. Буду чакаць цябе тут свежай і абноўленай. Гэты дзень шмат што пераменяць, павер. Господ дзейнічае паступова, але надзейна.